Гаспадар на момент здарэння знаходзіўся на вуліцы побач стопачнай. Ён атрымаў траўму ад удару абломкам газасілікатнага блока. З дыягназам закрыты пералом левага сцягна, пацярпелы шпіталізаваны ў рэанімацыйнае аддзяленне Ганцавіцкай цэнтральнай раённай бальніцы. Прычына разрыву катла – адсутнасць цыркуляцыі цепланосьбіта ў сістэме ацяплення. Спецыялісты Міністэрства па надзвычайных сітуацыях нагадваюць аб неабходнасці выканання правіл бяспекі пры выкарыстанні ацяпляльнага абсталявання. У прыватнасці ўладальнікам катлоў неабходна рэгулярна правяраць цыркуляцыю вады ў сістэме, асабліва пасля перападаў тэмператур паветра. Пра задымленне на першым паверсе паведамілі суседзі па лесвічнай клетцы. Прычынай задымлення стала падгаранне ежы, пакінутай на пліце без нагляду.